Альбом «500 шэдэўраў» знаёміць чытачоў з самымі знакавымі творамі са збору Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь. На старонках выдання прадстаўлены найлепшыя ўзоры старажытна-беларускага мастацтва, мастацтва Беларусі перыяду Вялікага княства Літоўскага, мастацтва Беларусі 19 стагоддзя, народнага мастацтва Беларусі, сучаснага беларускага, рускага і замежнага мастацтва. Традыцыйна большая частка ілюстрацыйнага матэрыялу прысвечана нацыянальнаму мастацтву. Альбом уключае творы сакральнага мастацтва, жывапісу, станковай графікі, скульптуры, а таксама дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва больш як 400 мастакоў розных краін і стагоддзяў. Нацыянальны мастацкі музей Рэспублікі Беларусь – скарбніца культуры нашай бацькаўшчыны. Калекцыя старажытна-беларускага мастацтва. Калекцыя гістарычнага партрэта. Калекцыя твораў мастакоў уражэнцаў Беларусі. Збор беларускага мастацтва. Калекцыя дэкаратыўна-прыкладнога народнага мастацтва Беларусі. Калекцыя рускага мастацтва.
Калекцыя еўрапейскага мастацтва. Калекцыя помнікаў культуры і мастацтва народаў Усходу. Выданне разлічана як на спецыялістаў, так і на шырокае кола чытачоў, якія цікавяцца выяўленчым мастацтвам. Наведайце, калі ласка, нашу чытальную залу і пазнаёмцеся з выдатным выданнем.